Вітаем напарніка ў крызісе. Я ваш звератэрапеўт доктар Пушбі. Грэх, мы пра гэта казалі. Марліну гэта робіць дыскамфорт. Так. І Франсін. Кларк можа і мыш, але ён перш за ўсё твой напарнік. І сёння у нас новая пара. Ці можаце расказаць нам пра ваш нялад-атрад? Ну, афіцыйна мы напарнікі ўжо тыдзень. Першая гадавіна. І мы добра ладзім, нават лепш, чым добра, і мы, так бы мовіць, выратавалі горад. Таму гэта асабліва выглядае як вялікае непаразуменне. Звярніце ўвагу, як яна адказала першай, не даўшы слова напарніку, і як барабаніць лапкай, каб стрымаць дыскамфорт. І паглядзіце на крыніцу ейнага дыскамфорту, якая праяўляецца праз манернасць эмацыйна няўстойлівага напарніка. Але пачнём з таго, што павітаем партнера. Добра. На жаль, Карен вырашыла ўспрыняць усмешку Джоэла як знак агрэсіі. Поўзь долу, Карен! Карен, поўзь долу! Хто-небудзь нясіце шлянг! Трусіха, ліс! Калі праваляце гэтае заданне, я распускаю вашу каманду. У звератопіі не бачылі змеяў цэлую вечнасць. Гопс ды Вайлд. Вайлд ды Гопс, каманда Мары. Прабач, Пол. Вяртаемся ў звератопію. Дзе лякі на падзеі? Целуй кольцо! Целуй, давай зараз жа! Якая ўводзе ў гісторыю. Гэта змей! Спыніся ў імя закона! Мне вельмі шкада. Не-не. Не цягні за вушы, ніколі не цягні труса за вушы! Я павінен дапамагчы сям'і. Бомбачка! А ведаеш, гэта не самая горшая твая ідэя. Вау, гэта амаль камплімент. Твоя самая горшая ідэя — пучок з вушэй. Добра.